Пад увагай санітарны стан прыпынкаў і вуліц, навядзенне парадку на тэрыторыі горада і ўзровень азелянення. На вуліцы Брэста выйшлі амаль што 180 супрацоўнікаў. Задействованы территории все, буквально весь город Брест, и новостройки, и старая часть города. Работа уборщика территории заключается первым делом уборка остановочных пунктов, чистка урн всех. Потом они начинают подметать тротуары, то бишь, как вы видите, подметание не только тротуаров, а и выгребание газонов. Крок за крокам змяняецца і зялёны убор горада. З пачатку года ўжо высаджана звыш 8 тысяч дрэў. Прыступілі і да пасадкі хмызняку. У планах і добраўпарадкаванне месцаў масавага адпачынку напярэдадні летняга сезона, ліквідацыя несанкцыянаваных сметнікаў, рамонт дарог. У гарадах і раёнах вобласці складаюцца рабочыя групы, якім і належыць ацаніць якасць работы. Проведение разных акций, субботник, то есть как бы тут же могут и жители выйти, помочь, посмотреть. Каждый знает определенное место, где нужно привести в порядок, потому что пришла весна, на самом деле нужно по-хозяйски подойти, навести места на разных объектах, как на промышленных, как на сельхозобъектах, так и на территориях общих пользований. Работы па добраўпарадкаванню пройдуць у мемарыяльных комплексах і ля помнікаў. Яўгенія Мароз, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».